Кніга прарока Ісаі, раздзел 5. І буду спяваць песню міламу майму пра вінаграднік яго. У майго мілага быў вінаграднік на ўрадлівым узгорку. Ён абкапаў яго і ачысціў яго ад камянёў, і пасадзіў на ім адборную вінаградную лазу. І на сярэдзіне яго пабудаваў вежу, і выкапаў у ім выціскальню, і спадзяваўся, што народзіць ён вінаград, але ён нарадзіў дзікія ягады. Дык цяпер, о жыхары Єрусаліма і мужчыны Юды, рассудзіце паміж мною і маім вінаграднікам. Што мусіў я больш зрабіць для вінаградніку майго, а не зрабіў для яго? Чаму чакаў, што народзіць ён вінаград, а ён нарадзіў дзікія ягады? І вось цяпер пакажу вам, што я зраблю з вінаграднікам маім. Разбяру агароджу яго, і ён будзе на знішчэнне. Зруйную плод яго, і ён будзе на стаптанне, ды пакіну яго на запусценне. Не будзе падразаны і акопваны, і парасце асотам і цернем. Хмарам забараню даваць дождж на яго. Вось жа вінаграднік Господа магуццяў – гэта дом Ізраэля, а мужчыны Юды – гэта патомства яго выбранае. Спадзяваўся я, што будзе ён спаўняць закон, а вось беззаконне. Чакаў справядлівасці, а вось жа няправасць. Гора тым, што далучаюць дом да дома, а поле яднаюць з полем аж да канца зямельных надзелаў. Ці ж вы адны толькі жывяце на сярэдзіне зямлі? У вушах маіх загучала прысяга Господа магуццяў. Напэўна, многа дамоў будзе знішчана, выгодныя і прыгожыя, без жыхароў. Бо 10 батаў вінаградніку дадуць 1 бат, а 30 мер зерня дадуць 3 меры. Гора тым, якія рана ўстаюць, каб хутчэй напіцца і трываць у п'янстве аж да вечара, каб віно разагрэла іх. Цытра і ліра, бубен і флейта ды віно на іх балях пра справу Господа не дбаюць і не бачаць твораў рук яго. Дзеля таго народ мой трапіў у няволю, бо не меў розуму. Яго вяльможы павыміралі ад голаду, а многія іншыя ад смагі пасохлі. Таму апраметная расшырыла свае глоткі ды разявіла сваю пашчу на расцяж. Падаюць туды волаты Єрусаліма, і народ яго, і пыхлівыя, і тыя, хто весяліцца ў ім. Паніжаны будзе чалавек ды ўпакораны муж, а вочы пыхліўцаў апушчаны. І ўзвысіцца Господ магуццяў на судзе, і Бог святы акажа сваю святасць па справядлівасці, і пасвіцца будуць ягняты ў сваёй чарадзе, як на сваім выгане, і чужыя будуць харчавацца на руінах багатых. Гора тым, якія на вяроўках марнасці валакуць няправасць, а грэх быццам лейцы запрэжкі. Яны кажуць: хутчэй, хай неўзабаве настане справа яго, каб мы пабачылі. Хай наблізіцца і надыдзе рада святога Ізраэлева, і мы спазнаем тое. Гора тым, што ліха называюць добром, а добро ліхам, якія выдаюць цемру за святло, а святло за цемру, якія выстаўляюць горкае за салодкае, а салодкае за горкае. Гора тым, хто мудры ў сваіх вачах і разважлівыя ва ўласным уяўленні. Гора тым, якія спрытныя ў піцці віна ды адважныя ў мяшаным п'янстве. Яны апраўдваюць безбожнага за дарункі, а справядлівага асуджаюць несправядліва. З гэтай прычыны, як язык вогненны з'ядае салому, і сена знішчаецца полымем, так корань іх будзе, быццам гніль, і квецень іх падымецца, як плясніна, бо адкінулі яны закон Господа магуццяў, і слова святога Ізраэлева зняважылі. Таму ўзгарэлася абурэнне Господа на народ яго, і выцягнуў руку сваю супраць яго, і ўдарыў яго, аж задрыжалі горы, і трупы іх, як гной, запоўнілі плошчы. Але на гэтым усім не спыўніўся гнеў яго, і рука яго далей выцягнута. І ўздыме ён сцяг да далёкіх народаў, і свістам пакліча яго нават з ускрайкаў зямлі. І вось ён прыйдзе спрытна і хутка. Няма ў ім кволага або спрацаванага, не задрэмле ён і не засне, не развяжацца пояс на клубах яго, ды не лопне раменчык на сандалях яго.
стрэлы яго вострыя, і ўсе лукі нацягнуты, капыты коней яго, як крэмень, калёсы яго павозак, як навала буры. Рык яго, быццам ільвіны, рыкае, як ільвяняты, і скрыгіча, і хапае здабычу, і хавае ў бяспечным месцы, і няма таго, хто мог бы вырваць. І шум падымецца над ім у той дзень, як шум мора. Гляне ён на зямлю, а там страшэнная цемра, і святло схавалася ў яго тумане.